Сёння адзначаем успамін святога Францішка Ксаверыя, прэзбітэра. Нарадзіўся ён у Гішпаніі ў 1506 годзе. У час навучання ў Парыжы далучыўся да святога Ігнацыя Лаёлы. Прэзбітарскае пасвячэнне прыняў у Рыме ў 1537 годзе і старанна займаўся справамі міласэрнасці. У 1541 годзе быў скіраваны на ўсход і на працягу 10 гадоў нястомна абвяшчаў Евангелле ў Індыі і Японіі, прывёўшы многіх да веры. Памёр у 1552 годзе на кітайскім востраве Санцыян. Божа, прыйдзі мне на дапамогу, Пане, паспяшы да мяне на паратунак. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Аллелюя. Гімнам пастыра праславім, мудрага Айца, вызнаўцу, бо ён разам з Найвышэйшым валадарыць у нябёсах. Ён настаўнікам быў слаўным, а ў жыцці святым узорам, і стараўся чыстым сэрцам спадабацца толькі Богу. Просім, каб яго малітва нас абмыла ад правінаў і вяла вызнаўцаў Пана у нябесныя пакоі. Слава Богу на вышынях і бясконцая пашана, бо законамі сваімі ён кіруе цэлым светам. Амен. Упадабаеш ты ахвяру справядлівасці на алтары Тваім, Пане. Змілуйся нада мною, Божа, у вялікай міласці Тваёй, і ў паўнаце міласэрнасці Тваёй знішчы беззаконні мае. Цалкам абмый мяне ад правінаў маіх і ачысці мяне ад граху майго. Бо я ведаю беззаконні свае, і грэх мой заўжды перада мною. Табе, Табе аднаму я зграшыў і зло ўчыніў перад Тваімі вачыма. Таму Ты будзеш справядлівы ў сваім прысудзе і беззаганны ў судзе сваім. Вось я ў беззаконні зачаты, і ў граху мяне нарадзіла маці. Ты палюбіў глыбокую праўду і навучыў мяне тайнай мудрасці. Акрапі мяне ісопам, і буду чысты. Абмый мяне, і стану бялейшы за снег. Дай мне пачуць радасць і вяселле, і ўзрадуюцца косткі, якія Ты зламаў. Адвярні аблічча сваё ад грахоў маіх і знішчы ўсе мае правіны. Чыстае сэрца стварыў ва мне, Божа, і аднавіў ва мне трывалы дух. Не адкінь мяне ад свайго аблічча і не пазбаў мяне Духа Твайго Святога. Вярні мне радасць збаўлення Твайго і ўмацуй мяне духам прыхільным. Навучы няправых шляхам Тваім, і бязбожнікі да Цябе вернуцца. Вызвалі мяне ад крыві, Божа, Божа мой збаўца. Няхай славіць язык мой Тваю справядлівасць. Пане, адкрый мае вусны, і вусны мае будуць абвяшчаць Тваю хвалу. Бо Ты не прагнеш ахвяры, усеспаленне, хоць бы даў я, Табе не спадабаецца. Ахвяра Богу гэта скрушаны дух, не пагарджай, Божа, пакорным і прыгнечаным сэрцам. У сваёй дабрыні будзь ласкавы да Сіёна, адбудуй муры Ерузалема. Тады ўпадабаеш ты ахвяру справядлівасці, прынашэнні ўсеспаленні, і прынясуць цяльцоў на Твой алтар. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Упадабаеш ты ахвяру справядлівасці на алтары Тваім, Пане. Панам будзе апраўдана і ўслаўлена ўсё патомства Ізраэля. Сапраўды Ты Бог укрыты, Бог Ізраэля, збаўца. Усе яны спазнаюць сорам і ганьбу, і разам з імі ўсе, хто робіць ідалаў, будуць асаромлены. Ізраэль будзе збаўлены Панам збаўленнем вечным. Вы не будзеце асаромлены і зняслаўлены. Бо гэта гаворыць Пан, які стварыў нябёсы, Ён Бог, які сфармаваў зямлю і ўчыніў яе, Ён умацаваў яе. Не пустой стварыў яе, сфармаваў яе, каб на ёй жылі. Я Пан, і няма іншага. Я не гаварыў патаемна у цёмным месцы зямлі. Не гаварыў племені Якуба: «Дарма шукаеце мяне». Я Пан, які гаворыць праўду, які адкрывае ісціну. Збярыцеся і прыйдзіце, наблізьцеся разам, ацалелыя з язычнікаў. Не ведае нічога той, хто носіць свайго драўлянага ідала і моліцца да Бога, які не можа збавіць. Раскажыце і прадстаўце, парайцеся разам, хто прадказаў здаўна і калісьці аб'явіў. Ці не я Пан, і няма іншага Бога апроч мяне? Бога справядлівага і збаўцы няма апроч мяне. Звярніцеся да мяне ўсе межы зямлі і будзеце збаўлены, бо я Бог, і няма іншага. Прысягаю на самога сябе: з вуснаў маіх выходзіць справядлівасць, слова нязменнае. Бо перада мною схіляецца кожнае калена, на мяне прысягаць будзе кожны язык, і скажа мне: «Толькі ў Пану перамога і моц». Да яго прыйдуць і засаромеюцца ўсе, хто трымаў зло на яго. Панам будзе апраўдана і ўслаўлена ўсё патомства Ізраэля. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Панам будзе апраўдана і ўслаўлена ўсё патомства Ізраэля. Станьце перад абліччам Пана з радасным спевам. Усклікай Пану, уся зямля, з радасцю служыце Пану. Станьце перад Яго абліччам з радасным спевам. Ведайце, што Пан ёсць Богам, Ён стварыў нас, і мы Ягоныя. Мы Яго народ і авечкі Ягонай паствы. Уваходзьце ў брамы Яго з падзякаю, на дзядзінцы Ягоныя з гімнам хвалы. Праслаўляйце і благаслаўляйце Яго імя. Бо Пан ёсць добры, навекі Ягоная міласэрнасць, і вернасць Яго з пакалення ў пакаленне. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Станьце перад абліччам Пана з радасным спевам. З паслання да габрэяў. Памятайце пра настаўнікаў вашых, якія абвяшчалі вам Божае Слова, і, разважаючы пра канец іхняга жыцця, наследуйце іх веру. Езус Хрыстус той самы учора і сёння і навекі. Не дазваляйце зводзіць сябе розным і чужым вучэнням. Над табой, Ерузалем, я паставіў вартаўнікоў. Над табой, Ерузалем, я паставіў вартаўнікоў. Удзень і ўначы будуць абвяшчаць імя Пана, я паставіў вартаўнікоў. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Над табой, Ерузалем, я паставіў вартаўнікоў. Не вы будзеце гаварыць, а Дух Айца вашага гаварыць будзе ў вас. Благаслаўлёны Пан Бог Ізраэля, бо наведаў і адкупіў народ свой. І ўзняў моц збаўлення для нас у доме Давіда, слугі свайго, як абвясціў спрадвеку вуснамі сваіх святых прарокаў, што збавіць нас ад ворагаў нашых і ад рук усіх, хто нас ненавідзіць. Каб праявіць міласэрнасць да айцоў нашых і нагадаць пра святы запавет свой, прысягу, якую даў Абрагаму, айцу нашаму, дасць нам, каб, выбаўленыя з рук ворагаў, мы без страху служылі Яму, у святасці і справядлівасці перад Ім ва ўсе дні нашыя. А ты, дзіцятка, прарокам Найвышэйшага будзеш названа, бо пойдзеш прад абліччам Пана падрыхтаваць шляхі Яму, каб даць народу Ягонаму пазнаць збаўленне праз адпушчэнне яго грахоў, дзякуючы сардэчнай міласэрнасці нашага Бога, у якой наведаў нас усход з вышыні, каб асвятліць тых, хто сядзіць у цемры і ў цені смяротным, каб накіраваць ногі нашыя на шлях спакою. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Не вы будзеце гаварыць, а Дух Айца вашага гаварыць будзе ў вас. З удзячнасцю праславім Хрыста, добрага пастыра, які аддаў сваё жыццё за авечак. Пакорна просім Яго. Пасві народ свой, Пане. Хрысце, Ты ласкава паказаў сваю міласэрнасць і любоў праз святых пастыраў. Ніколі не пераставай праяўляць праз іх міласэрнасць да нас. Пасві народ свой, Пане. Ты працягваеш выконваць свой пастырскі абавязак праз сваіх слугаў. Кіруй намі праз нашых пастыраў. Пасві народ свой, Пане. Ты быў у сваіх святых лекарам душ і целаў. Умацоўвай у нас Божае жыццё і вядзі нас шляхам святасці. Пасві народ свой, Пане. Ты вучыў свой народ праз мудрасць і любоў святых. Дапамагай нам праз нашых пастыраў няспынна ўзрастаць у святасці. Пасві народ свой, Пане. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Божа, збаўленне ўсіх людзей, дзякуючы місіянерскай дзейнасці святога Францішка Ксаверыя, Ты прывёў да святла Евангелля шматлікія народы. Надзялі ўсіх вернікаў такой жа адданасцю справе сведчання веры, каб святы Касцёл няспынна пашыраўся ва ўсім свеце. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць, Бог праз усе вякі вечныя. Амен. Няхай Пан благаславіць нас, абароніць ад усялякага зла і давядзе да жыцця вечнага. Амен.